Сярэднявечныя людзі не мыліся. Гэта тое, што вам часта паказваюць у фільмах, гэта стэрэатып, які паўсюль пішуць, і ён абсалютна не адпавядае рэчаіснасці. Людзі сярэднявечча дужа любілі памыцца, дужа любілі хадзіць у баню. Была такая форма падарунка ад гаспадара для сваіх служак, даць ім схадзіць у баню там у нейкі час. Мы дакладна ведаем, што былі асобныя законы за забойства ў бане, напрыклад. У шмат якіх гарадах буйных еўрапейскіх мы дакладна ведаем колькасць баняў, якія ў іх былі. У адным толькі кракаве сярэднявечным, які гэта не найбуйнейшы горад тагачасны, мы ведаем прынамсі недзе пра 16 бань. Больш затое, у сярэднявечным кракаве быў яшчэ і свайго кшталту вадаправод. Вось такая страшэнная машына падавала ваду для жыхароў сярэднявечнага кракава. Вось такія драўляныя трубы там знаходзяць усё яшчэ па ўсім горадзе. Часам можна прачытаць, што царква забараняла людзям мыцца, лічыла, што гэта грэх там нейкі. Але на самой справе, чаму царква не любіла баню ў сярэднявечча, бо бані былі месцам, дзе была распаўсюджаная прастытуцыя, што, прабачце, царква ў тыя часы, як і зараз не магла адабраць. Мы ведаем прыклады уладароў, якія не мыліся ў тыя часы, менавіта таму, што давалі такі абед. Напрыклад, вось вам гэта выява святой Кінгі, каралевы Польшы. З 13 стагоддзя у яе быў абед, яна не мылася за ўсё жыццё. Але чаму мы пра гэта ведаем? Мы ведаем таму, што гэта была незвычайная і такая дзіўнаватая рэч. Таму так чалавек сярэднявечча мыўся прынамсі 2-3 разы на тыдзень, а таксама трошкі там падмываўся на працягу тыдня штодня.